Так, цудоўны аповед. Будем чакаць выхаду кнігі. Так, отправить. Добрый вечер, мои гудзелкі-глядзелкі милые. У мяне важное даручэнне ад дзядулі Дабрадзея. Яго сябар, пісьменнік, даслаў казку, якую толькі што напісаў. І мне трэба прачытаць яе і падзяліцца сваімі ўражаннямі. Я ў захапленні. Вельмі хочацца, каб гэту кніжку надрукавалі і ўсе дзеці прачыталі гэту казку. Яна і цікавая, і карысная. Усё, маўчу. Пра сюжэт хутка самі даведаецеся. Так. Ой, колькі лістоў даслалі. Так, тут і малюнкі, і апавяданні. Я Дабрадзею паабяцала дапамагчы. Прабачце, ёсць лісты, на якія трэба адказаць зараз жа. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Надзейка-чарадзейка. Сядай разам, Буслічак. Я пакуль Дабрадзею дапамагу. Неадкладнае паведамленне праглядаю, а ты з гледачамі пагавары. Запытайся, як прайшоў іх дзень, што новага даведаліся, з кім пасябравалі, чаму здзівіліся. Сябры, а вы сёння ласаваліся салодкім? А я не. І ўсё таму, што наш Топа паклаў коробку з цукеркамі вельмі высока, і я не змог да яе дацягнуцца. Нават на табурэтку станавіўся, усё роўна не дацягнуўся. Сёння ўраджайны вечар на лісты ад гледачоў ды нашых сяброў. Усе чакаюць адказу. Я хуценька, Буслічак. Надзейка, дай мне коробку з цукеркамі. Колькі новых казак даслалі нашы аўтары. Кожную прачытаю і дам сваю ацэнку. Я Дабрадзею паабяцала. Хачу цукерку. Ой, мае гудзелкі-глядзелкі, прабачце, калі ласка, трэба бегчы на вакзал. Ой, дзядуля папрасіў сустрэць яго сябра, ён вядомы пісьменнік і даўно не быў у нашым горадзе. Буслічак, ты сам справішся? Толькі глядзі, каб нашы дзеткі не засумавалі. Усё, Буслічак, спадзяюся на цябе. Нічога не разумею. А цукеркі? Прыйдзецца яшчэ без салодкага сядзець. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Буслік. Добрый вечер, Рыся. Як добра, што ты прыйшла. Дапаможаш мне гледачоў забаўляць? Румаў, гэта я вельмі люблю з гледачамі гуляць. Толькі як ты сабраўся дзяцей забаўляць, калі ў цябе настрою няма? Ай, гэта ты правільна прыкмеціла. Настрой мой сапсаваўся. Што яшчэ за справы? Буслік, хуценька расказвай, што ты са сваім настроем зрабіў. Гэта не я, а Надзейка-чарадзейка. Яна табе настрой сапсавала? Ніколі ў такое не паверу. Надзейка, наадварот, вяртае ўсім настрой, нават тым, хто зусім нос павесіў. Так, расказвай, у чым справа. Я ўвесь дзень хацеў цукерак, а коробку з імі Топа высока-высока паклаў. Ой, пазнаю нашага Топачку. Гэта ён спецыяльна, каб ніхто не дацягнуўся, Рмаў. А цукеркі для ўсіх, між іншым. Так, і што было далей? Сам узяць я не змог, таму папрасіў Надзейку даць мне цукерку. І што яна? Ай, нічога. Не дапамагла табе? Справа ў тым, што Надзейка перастала чуць. Вось гэта навіна. Можа, ты вельмі слабым голасам са сваёй просьбай звяртаўся? Я і ціхім, і гучным не чуе. Аёячкі! Вось і я пра тое ж. Сабралася сабе, да адправілася на вакзал пісьменніка сустракаць па просьбе Дабрадзея. Ой, што ж рабіць са слыхам Надзейкі? Як толькі вернецца, трэба яе адразу да доктара весці.
Думаю, што яе можна выратаваць, Рмау. Ага, ні хвілінькі чакаць не будзем. І паспрабуем з ёй гучна-гучна гаварыць. Можа, яна хаця б так, што пачуе. Надзейка, чарадзейка, хутчэй да доктара! Адмаўляцца нельга! Ды навошта ж так крычаць? Я добра чую. Растлумачце, што за доктар і хто ў нас захварэў. Ты ўсё чуеш, Рмау? Яшчэ як? Слых у мяне цудоўны. Як так? А чаму ты мяне не чула? Буслік у цябе цукерку прасіў і ціха, і гучна звяртаўся, але ты не адказала. А гэта не важна. Пытайся ты ціха ці гучна. Каб тваю просьбу пачулі, трэба вымавіць яе правільна. А што я няправільнага сказаў? Дай цукерку, да ўсё. Буслічак, калі б ты пачаў сваю просьбу са слоў «калі ласка» ці «будьце ласкавы», а потым дадаў, што хочаш цукерку, тады твая просьба была б пачута. Ой, ну калі ласка, я забыўся. Надзейка, чарадзейка, прабач, калі ласка. Вось, зараз я цудоўна цябе чую. Рмау, а мы ўжо падумалі, што ў цябе нешта са слыхам здарылася. Са мной усё выдатна. Давайте я вам мульцік пакажу, а потым па цукерачцы ды спаць. Ура! Калі ласка, сядайце зручней. Мультфільм пачынаецца. А зараз, гудзелкі-глядзелкі мае, час чысціць зубкі, мыць тварыкі. А потым мы пабяжым класць усё ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмау! Да сустрэчы, сябры. Дабраныч, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.